Старшыня віцебскага аблвыканкама Миколай Шарснёў даручыў кіраўнікам мясцовых органаў улады скласці канкрэтныя планы развіцця раёнаў і прыняць неадкладныя меры па ліквідацыі адставання ў сацыяльна-эканамічным развіцці. Сумеснае пасяджэнне прэзідыума абласнога савета дэпутатаў і аблвыканкама ладзілася ў Віцебску. За 6 месяцаў бягучага года з 9 ключавых паказчыкаў эфектыўнасці працы выкананы 5. Якія рэзервы ёсць у вобласці і што перашкаджае раёнам працаваць плённа, даведаўся Артур Смалякоў. Сёлета з 13 даведзеных аблвыканкамам паказчыкаў вобласць не выканала 9. Гэта адзін з апошніх вынікаў рэспубліцы. Гарадоцкі, Дубровінскі, Лёзнінскі, Аршанскі раёны не забяспечылі і паловы мінімальных заданняў. Найбольш адмоўны ўклад у фарміраванне рэгіянальнага прадукту на рахунку апрацоўчай прамысловасці, будаўніцтва, сельскай і лясной гаспадаркі. Падзенне аб'ёмаў вытворчасці ў фактычных цэнах дапусцілі 24% прамысловых прадпрыемстваў вобласці. Практически все горрайисполкомы не выполнили показатель, влияющий на региональный продукт по области. Соответственно, область его этот показатель не выполнен. Не выполнена производительность труда по валовому региональному продукту. Поэтому мы сегодня заострим внимание на параметрах увеличения роста объемов производства, роста эффективности работы предприятий коммунальной формы собственности, безведомственных, ну и в том числе и республиканских организаций. Трывогу сёння выклікае і праца СЭС Віцебск. Па выніках 2017-го у паловы арганізацый рэзідэнтаў аб'ём вытворчасці ніжэй, чым летась. Праблемы і з прыцягненнем прамых замежных інвестыцый. Сёлета свабодная эканамічная зона атрымала ўсяго $4,5 мільёны пры заданні ў 17. У якасці новых удзельнікаў зарэгістраваны 2 прадпрыемствы, у той час як 4 суб'екты гаспадарання эканамічную зону пакінулі. Начиная с 2013 года тенденция снижения количества резидентов с 53 до 37. Производительность труда снижается. Рентабельность продаж, если даже к прошлому году брать, а он был не лучше, а хуже, в прошлом году 11,4%, а в этом году 9,6%. Количество убыточных предприятий по отношению к прошлому году увеличилось. Было 10, стало 14. Инвестиции в прошлом году на этот момент было 57 миллионов рублей, а в этом году 35. Стан сельхозарганізацый в области далёка не ідэальны. Скарачаюцца аб'ёмы асноўных відаў прадукцыі жывёлагадоўлі. Не задавальняюць і тэмпы будаўніча-монтажных работ. Адгаворка адна – адсутнасць фінансавання. Але тут аблвыканкам паставіў дакладную задачу – аптымізаваць галіну, скараціць выдаткі, шукаць новыя рынкі. Миколай Шарснёў упэўнены, шмат чаго можна зрабіць за кошт развіцця малога і сярэдняга бізнесу. Патэнцыял ёсць, інструменты і механізм падтрымкі таксама, але магчымасці выкарыстоўваюцца не ў поўнай меры. У першым паўгоддзі 2017-го на Віцебшчыне пачалі працаваць 165 новых арганізацый. Створана 653 рабочыя месцы. Гэтага мала. Усяго па адным прадпрыемстве створана ў Бешанковічах і Талачыне. На Сеніншчыне ніводнага. Общий принцип всего негатива, который есть на Витебщине, это просто безответственность в работе, халатность, бессистемность. И меня сегодня не столько интересуют отчеты, почему, по какой причине. Я все это прекрасно понимаю и знаю. Меня интересует сегодня другое. В этой ситуации председатель исполкома видит выход? Он предлагает что-то или нет? Безусловно, будут проблемы. На пути их надо решать. Но если руководитель четко понимает, что он делает, и если в команде нет растерянности, все решится. Единственная сейчас задача – надо решать быстро все. Старшыня віцебскага аблвыканкама Миколай Шарснёў паставіў незадавальняючую адзнаку кіраўнікам мясцовай вертыкалі па выкананні параметраў прагнозу сацыяльна-эканамічнага развіцця і падкрэсліў іх персанальную адказнасць за эканамічныя вынікі года. Артур Смалякоў, Леонид Табола, навіны Віцебск.